Добрый день у хату вам, спадары. Прывітанне, хлопцы, дзеўкі, прывітанне. Мы да вас наведацца, пагаварыць. Да мінуўшчыны прыйшлі на спатканне, сустракай жа госцікаў, гаспадар, што з гарэлкаю на стол, ды закуску. Хай жа будзе сонейка вам без хмар, вам і дзеткам вашым, і ўнукам беларусы. Свет у вокнах хутка астывае, дзесьці ў полі чысці коні скачуць, капытамі топчуць, капытамі памяць, памяць, капытамі топчуць, капытамі памяць. Пастралялі хлопцаў, дзевак згвалцілі, засыпая лісцем ветер каладзішчы. Спадары ў сібірскую зямлю ляглі, а на месцах шчодрых хат папялішчы. Беларусь радзіма стогне пад ярмом, пад ярмом чырвоных, пад ярмом крывавых. Дык дакуль жа шкадаваць нам звяроў, дык дакуль жа нам трываць камісараў. Свет у вокнах хутка астывае, дзесьці ў поле чысці коні скачуць, капытамі топчуць, капытамі памяць, памяць, капытамі топчуць, капытамі памяць. І пакуль радзіма маці пад ярмом, пад ярмом чырвоных, пад ярмом крывавых, не шкадуйце ж, нішчыце тых звяроў, не шкадуйце ж, нішчыце камісараў. І пакуль радзіма маці пад ярмом, пад ярмом чырвоных, пад ярмом крывавых, не шкадуйце ж, нішчыце тых звяроў да апошняга камісара.